кто-нибудь пробовал просто... Дзякуй Богу. Как бы звучал удивительный цифровой цирк на белорусском языке? Добре. Пераканай мяне. Я адзін з першых праграмістаў лічбавага цырка. Я быў часткай каманды экспертаў, нанятай КАЯ, каб даць гэтаму месту жыццё. Каралёр быў маім калегам, калі ён быў яшчэ... Што ж, па меры распрацоўкі кіраўніцтва КАЯ стала выклікаць недавер. Яны пачалі сілком падключаць маіх калегаў да кампутара з дапамогай стазісных камер, якія падтрымлівалі ў іх жыццё і аналізавалі іх мазгі. Проста жудасныя справы. Тут я цябе пераб'ю. Ні адзін з нас не супрацоўнік КАЯ. Як мы маглі далучыцца да гэтай штуцы, проста надзеўшы шлем? Задаваўся тым жа пытаннем. Але затым я ўспомніў, што КАЯ планавалі пашырыць распрацоўку. Апошняе, што я памятаю, я задаваў занадта шмат пытанняў, а затым пуф!